ляцім. У Беларусі ўлады хочуць забараніць так званую ЛГБТ-прапаганду. Але ёсць адна праблема. ЛГБТ-прапаганды не існуе і існаваць не можа. Сексуальная арыентацыя і гендерная ідэнтычнасць – гэта не тое, што можна атрымаць праз кіно, фільм, відэа, кнігу ці артыкул. Калі ты гетерасексуальны і цысгендерны, ніякая інфармацыя цябе не зробіць ЛГБТК+ персонай. І наадварот. ЛГБТ-актывісты не прапагандуюць ЛГБТ, а проста кажуць: мы існуем, мы маем права жыць свабодна і бяспечна. Мы людзі, і нам патрэбныя правы чалавека. Тэрмін прапаганды ЛГБТ – гэта палітычны міф. Яго выкарыстоўваюць, каб выклікаць страх і апраўдваць дыскрымінацыю. Выстаўляць рэпрэзентацыю квір-персон у кнігах, фільмах і медыа не як нешта неабходнае і нармалёвае, а як павестачку, нешта штучнае і дрэннае. Таму, калі ўлады ў Беларусі кажуць пра забарону ЛГБТК+ прапаганды, насамрэч яны хочуць забараніць людзям быць бачнымі, мець голас і змагацца за свае правы. Таму варта памятаць, быць сабой, быць гучнымі і бачнымі – гэта ніколі не прапаганда.